значную частку складаюць творы сучасных беларускіх аўтараў. Ефрасінія Полацкая. Вобраз гэтай жанчыны смела можна назваць галоўным жаночым вобразам беларускага этнасу. Шанаванне яе ўзыходзіць да сівой даўніны. Святло яе праведнага жыцця пралілася і на вялікі старажытны беларускі горад, у якім быў збудаваны сімвал духоўнасці і адзінства беларусаў сабор Святой Сафіі. На працягу сваёй тысячагадовай гісторыі нашай краіне неаднойчы даводзілася праходзіць праз цяжкія гадзіны выпрабаванняў, і заўсёды людзі звярталіся да святой з надзеяй на яе малітвеннае заступніцтва да Бога. З гэтым творам аркестр «Акорд» узяў удзел у рэспубліканскім фэсце сучаснай хрысціянскай культуры «Благавест» і атрымаў дыплом першай ступені.
45, ёй 15. Ён з России, яна з Америки. Ён православны, яна католичка. Яны кахаюць адзін аднаго, але лёс прыгатаваў ім цяжкае выпрабаванне. Сумная гісторыя кахання рускага вандроўцы графа да дачкі іспанскага каланіста лягла ў аснову сюжэту Юноны і Авось, культавай рок-оперы, якая стала хітом на наступны дзень пасля прэм'еры і працягвае збіраць аншлагі. Алексей Рыбнікаў, Андрей Вознесенскі. Аллилуйя! Соліст, лауреат міжнародных конкурсаў Александр Полоченко. Дети 21-го столетия, начался ваш новый век. Неужели вечно не ответит на вопрос согласия человек? Две души, несущиеся в пространстве, полтораста одиноких лет. Мы вас умоляем о согласии. Без согласия счастья в жизни нет. І яго высокі прафесійны ўзровень далі магчымасць аркестру атрымаць як прызнанне заслуг у вобласці развіцця і папулярызацыі музычнай спадчыны званне народны, якое было прысвоена ў красавіку 2018 года. За напісанне гэтага балета Арам Хачатуряну удастоіўся сталінскай прэміі першай ступені. Прэміальныя грошы ён аддаў у фонд Узброеных сіл СССР, каб дапамагчы савецкаму войску перамагчы ворага ў вялікай айчыннай вайне. Калі вы ні разу яшчэ не чулі гэтую музыку, то цяпер самы час папоўніць упушчанае. Лезгінка з балета
Гаяны.